Добрый дзень, паважаныя сябры. Усе вы добра ведаеце выдатнага і вядомага беларускага пісьменніка Івана Шамякіна. І сёння вашай увазе я прапаную агляд яго цікавых кніг. Іван Шамякін належыць да пакалення пісьменнікаў, маладосць якіх была апалена і загартавана вайной. Магчыма, па гэтай прычыне большасць яго твораў прысвечана ваенным падзеям. Тэме вайны прысвечана аповесць Івана Шамякіна «Помста». Вось-вось закончыцца вайна, але зусім не вясёлы настрой у маёра Раманенкі. Ён павінен дзейнічаць наказ жонкі, якая памерла ў яго на руках пасля вызвалення роднай вёскі. Жонка Галіна наказала знайсці ў Нямецчыне гарадок, радзіму нямецкага каменданта, і адпомсціць за яе маці і дачку. І вось Раманенка у Нямецчыне знаходзіць той гарадок, знаходзіць і сям'ю нямецкага каменданта. Але, пабачыўшы сям'ю свайго ворага, Раманенка робіць канчатковы вывад: для мяне дзеці ёсць дзеці, хоць яны і дзеці ката. Раман «Глыбокая плынь» прысвечаны партызанскай барацьбе супраць фашысцкіх захопнікаў. Галоўная гераіня твора Тацяна Маёўская, вяртаючыся ў першыя дні вайны дадому з заходняй Беларусі, дзе яна працавала настаўніцай, у дарозе ратуе маладога яўрэйскага хлопчыка і забірае яго з сабой, выдаўшы яго за сваё дзіця. А што адбывалася далей, вы даведаецеся, калі пачытаеце гэты твор. Аднак, чытаючы гэты раман, мы адчуваем, што партызанская барацьба сапраўды глыбокая плынь, усенародная барацьба. Наступны твор, які я хачу вам параіць, гэта пенталогія «Трывожнае шчасце». Яна складаецца з 5 аповесцей: «Непаўторная вясна», «Начныя зарніцы», «Агонь і снег», «Пошук і сустрэчы», «Мост». У першай аповесці пісьменнік расказвае пра шчасце кахання і сямейнае жыцця Пятра Шайпатовіча і Сашы Траяновай. У наступных аповесцях апавядае пра суровыя выпрабаванні, што выпалі на іх долю ў час вялікай вайны, і пра цяжкасці пачатку пасляваеннага аднаўлення народнай гаспадаркі. Але не засталіся вернымі сабе і суровай праўдзе жыцця. Жанчына і вайна – гэта тэма аповесці «Гандлярка і паэт» і «Шлюбная ноч». На свае кволыя плечы жанчыны ўзвалілі цяжкую ношу барацьбы ў падполлі і партызанскай разведцы. Тэме вайны таксама прысвечаны раманы «Зеніт», «Вазьму твой боль», «Сэрца на далоні». Пісьменнік часта звяртаецца і да надзённых праблем сучаснасці. У рамане «Атланты і карыятыды» расказваецца пра праблемы жыцця сучаснага горада. Галоўны архітэктар горада Максім Карнач – адказны і сумленны чалавек, выступае супраць будаўніцтва на тэрыторыі горада хімічнага камбіната. А якія падзеі адбываліся далей, вы даведаецеся, прачытаўшы гэты раман. Раман «Злая зорка» – першы празаічны твор пра чарнобыльскую бяду ў беларускай літаратуры. Дзеянне ў рамане адбываецца ў адным з раёнаў Гомельскай вобласці. Пачынаецца твор са сцэны вяселля Глеба Пустахода і Ірыны Пыльченка, якое, на жаль, прынесла не радасць, а бяду. Ахвярамі Чарнобыля становяцца Ліза Пустаход і Глеб Пыльченка. У рамане паказаны трагічны лёс людзей, якія, пражыўшы ўсё жыццё на гэтай зямлі, вымушаны ехаць на чужыну. Пяру яго належаць раманы «У добры час», «Крыніцы», «Снежнай зімы», «Петраград-Брэст», драма «Вялікая княгіня» і іншыя. Сёння я вас пазнаёміла толькі з некаторымі творамі Івана Шамякіна. Чытайце творы гэтага таленавітага пісьменніка, і вы не пашкадуеце. До новых сустрэч, паважаныя сябры. Дзякуй за ўвагу.